Центр гандбола «Віцебск» урачыста адкрылі ў абласным цэнтры. Ён размясціўся ў спорткомплексе завода радыёдэталяў «Монолит» і стане трэніровачнай базай не толькі для гарадской жаночай каманды, а і для выхаванцаў спортшколы. У цырымоніі адкрыцця спецыялізаванага спартыўнага аб'екта прыняў удзел старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, а таксама вядомыя беларускія спартсмены і спартыўныя функцыянеры. За першым гандбольным матчам на новай пляцоўцы назірала наша здымачная група. Спорткомплекс завода радыёдэталяў «Монолит» не выпадкова стаў месцам размяшчэння цэнтра гандбола. Дырэктар прадпрыемства Акіп Гасымаў на працягу года ўзначальвае абласную федэрацыю гэтага віду спорту і паставіў за мэту стварыць камфортныя умовы для арганізацыі спаборніцтваў, трэніровак спартсменаў, іх рэабілітацыі і адпачынку. У нас и женская команда сейчас формирована, до конца года будет мужская команда, будет готова. И мы основной хотим, уже почти создали детская гандбольная школа, профессиональной. Центр гандбола адкрылі ўрачыста з удзелам кіраўніцтва вобласці, вядомых беларускіх спартсменаў і спартыўных функцыянераў. Прыхільнік здаровага ладу жыцця, старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў такі спартыўны аб'ект адкрыў з асаблівым пачуццём і пажадаў новай зале стаць месцам нараджэння сусветных чэмпіёнаў. Конечно, мы преследуем цель, чтобы эти объекты были всегда заполнены нашими ребятишками. Чтобы действительно они занимались здоровым образом жизни, чтобы совершенствовали свои профессиональные спортивные достижения. И вот я бы, конечно, хотел бы пожелать вам всем, чтобы новый зал для вас стал и олимпийским залом, и залом, который приносит мировые достижения. Плошча спорткомплекса больш за 1200 квадратных метраў, прасторная зала, камфортныя распранальні, памяшканні пад будучую трэнажорную залу і сауну. Беларуская федэрацыя гандбола падарыла цэнтру электроннае табло і гульнявыя вароты, а таксама мячы і камплект формы для жаночай каманды «Віцябчанка», што гуляе ў чэмпіянаце Беларусі. Алімпійскі від спорту гандбол апошнім часам становіцца ўсё больш папулярным. Аднак з амаль 7000 школьнікаў, якія ў Беларусі займаюцца гандболам, на Віцебскую вобласць прыходзіцца усяго 7%, таму новая пляцоўка стане яшчэ і стартавай. Сегодня 3 вида спорта, которые в нашей школе. Это баскетбол, традиционный волейбол и гандбол. Очень тесновато нам. Нам не хватает явно спортивного зала. И мы кучкуемся все вместе. И это вот единственная возможность дать шанс гандболу хоть в этом зале проявить себя. Новую пляцоўку першымі апрабавалі каманда «Машэка» з Магілёва і моладзевая зборная Беларусі. Яе ігрок Яўген Нікановіч высока ацаніў залу. Умовы трэніровак у віцебскіх спартсменаў цяпер будуць не горшымі, чым у сталічных. Новое поколение будет развиваться в городе Витебске, в новом зале, и надеюсь, это пройдет успешно. Дарэчы, у хуткім часе віцебскіх гандбалістаў чакае яшчэ адзін падарунак ад абласной федэрацыі. Мадэрнізаваная турбаза «Верасы» пад Віцебскам пераўтворыцца ў трэніровачны стан спартсменаў. Пры такіх умовах ад каманды можна будзе патрабаваць і вынікаў, і перамог. А пакуль «Віцябчанка» прайграла «Беразіне» ў першым туры чэмпіянату Беларусі па гандболе. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск.